Петровича. Господин Петрович, у вас 5 минут, прошу. Які технічні складаності. Дзень доброважанные сябры, як вам музыка является, нас сустракае. У меня адчуванне, што я ў нейкім забаўляльным месцы, але ж все ж таки пачнем размову. Я з задавальненнем кажу на те пытанні, якія могуць быць наконт нашай праграмы, канкрэтна пазней. Мне здаецца, што 5 хвілін гэта вельмі мала. Я хацеў разважаць аб тым, навошта наогул патрэбна Координаційная рада. Я упомню, что Беларусь это сучасная европейская держава, я напомню, такой быть. У нас уже было 3 спробы, 1918, 1991 и 2020. Пакуль не атрымалася, але у немцаў было 5 спроб и атрымалася. Я вельмі спадзяюся, што 4-я будзе паспяховая. Я ў гэтым сэнсе аптыміст, таму што мы вельмі шмат чаму навучыліся за гэтыя гады. Вось. Але першы ключ ад будучыні Беларусі знаходіцца ў Крымле. І калісьці у снежні 21 года я быў пессімістам. Вядомы прагноз на 50-70 гадоў. Але Пуціну хваціла вар'яцтва увязацца ў антыукраінскую авантюру, і зараз я ўпэўнены, што наступнае акно магчымасці будзе на працягу наступных 8-10 гадоў. Я ўпэўнены гэтым, і я назіраю, як гэта адбываецца. Але я таксама ўпэўнены тым, што наступнага прэзідэнта Рэспублікі Беларусь зараз няма ў гэтай зале. Я упомню, что наступный президент Республики Беларусь зараз находится внутри Республики Беларусь. И он сидит за кратами, працуе на заводе, займае некую посаду, сидит в отеле таким добрым у министерства, магчыма гэта так, але он точно не находится, докладно не находится в этой зале. Тому чым роля Координаційної рады? Может быть, это роля обороны понаехавшей диаспоры? Я упомню, что нет, что это такі вельмі просты адказ, але ён такі ж просты, як і непраўдзівы. Конечно, мы павінны казаць голасам тых, хто знаходзіцца внутри Беларусі і не мае такой магчымасці. Не мае магчымасці выбора, не мае магчымасці вылучаць сваіх прадстаўнікоў, галасаваць за іх і неяк патрабаваць іх адказнасці. Мы гэта можам рабіць таму, што мы ёсць, таму, што існуе дыаспора, але гэта магчыма толькі ў той момант, калі ў нас ёсць адказ на такое, ведаеце, шекспіровскае пытанне, а ці існуем мы? У 2020 годзе ў жніўні адказ на гэта пытанне был так: існуе. Это самае галоўнае адчуванне, якое было ў людзей, з якімі я размаўляю. Я не быў сам у той момант, я сидзеў у турме, мне было вельмі цікава назіраць за крат, што адбываецца. І калі я пытаюся у іх, ну як? Я бачу две эмоцыі. Першая эмоцыя – гэта такі вельмі цяжкі сум па радзіме, потому что было. А другая мысль – это счастье. Счастье того, что это отбывалось в их житті. И для многих, для шмат яких людей, это галоўная падзея, якая адбывалася в их житті. Калі яны побачили, наколькі нас много, побачили галоўнае – Беларусь, беларусу, беларус. Ведь люди выходили не за стяг, не за мову, не за Великое княство Литовское, ці за нешта іншае. Люди выходили супраць злачынства, і люди выходзілі адзін за аднаго. Гэта наша асноўная каштоўнасць, на яе падставе трэба будаваць. Я ўпэўнены, што Координаційная рада патрэбна менавіта для гэтага. Ну і, канешне, пункт у нашай праграме аб тым, што для таго, каб мы былі такім вольным голасам, нам патрэбна самафінансаванне. І гэта будзе чэсна, гэта будзе шчыра, калі гэта будзе так, таму што беларускі палітык, які залежыць ад грошай падаткаплатнікаў іншых краін, гэта не вельмі беларускі палітык, гэта нешта нейкая іншая істота. Таму вось так, галоўнае шекспіровскае пытанне, ці існуем мы, выбар у Координаційную раду, у ліку гэта адказ на гэта пытанне. Я ўпэўнены, што мы існуем. А калі не, то я не згодны. Я не згодна, я буду змагацца за тое, каб у нас была нармальная еўрапейская будучыня, і ў тым ліку мы цалкам блокі будзем за гэта змагацца. Таму мы ідзем на выбар Координаційную раду. Ну, а як я ўжо казаў, на пытанне ваше я з задавальненнем адкажу трохі пазней. Дзякуй вялікі. Дякую вялікі, Александр Петрович. Блок Прокоп'єва і Горват.